Ну што яшчэ? Нешта і другую ногу стрэліла, зусім не магу ісці. Гусак на лбе набілі! Негодяі! І яшчэ кашчэ прыйшла ахвота. Ляці, Гарыныч, шукай балота. Ну, вот это все. Што гэта? Ну, гэта музычнае афармленне. Гукі. Купінка. Яшчэ купінка. Балота! Хто на балоце? Гаспадынь! Ты, я заўсёды ведаў, што жабкі вельмі цікавыя істоты. Дык ты што? Жабак любіш? Тихо и прихожа на моей земле. А як же мне цяпер жыць? Поплачь. Ты мяне, дзед, не няруй! Хоть ты мне и муж, а не няруй! Иду я себе такая, и тут яна! И просто мне в морду шось! А ты кто у нас? Я Алёна. Это якая яшчэ Алёна? Зранку гулі разам. Огонь? Огонь ён усялякае чарадзейства знішчае. Кідай! Ох ты які! Лёгкі! Хоть царство наше и не богатое, зато доброе и веселое. Мы вам казку покажем.